День добрый. У эфира «Радует Свобода», с вами Галина Бакунчик. Мы находимся у Купаловскім сквері Менску, каля помніка Янку Купалы, адкуль распачнем прамую трансляцию святкавання дзяржаўнай незалежнасці Беларусі. 25 год тому, 25 жніўня 1991 года, на пазачарговой сессии Верховного Совета Республики Беларусь декларация о дзяржаўным суверенитете была затверджена в статусе конституцыйнай законности. Беларусь праз десятигоддзі, нават стагоддзі расійскай, а пасля савецкай акупацыі набыла дзяржаўную незалежнасць. У той час, у 1991 годзе, прайшоў так званы парад незалежнасцяў. Шэраг краін былога Савецкага Саюза абвесцілі аб сваёй дзяржаўнай незалежнасці. Гэтак праз 25 гадоў гэтыя краіны зараз на дзяржаўным узроўні святкуюць незалежнасць сваіх дзяржаў. У Беларусі гэта свята на дзяржаўным узроўні ніяк не адзначаецца, але яго шырока адзначае дэмакратычная грамадскасць. Шэраг грамадскіх арганізацый, актывістаў, палітыкаў заклікалі сёння правесці святочныя акцыі ў гонар гэтага вялікага свята для Беларусі. Так, сёння у цэнтры Менску актывісты грамадскай арганізацыі, моладзевай грамадскай арганізацыі «Альтэрнатыва» раздавалі белыя сцяжкі. Праз колькі хвілін каля палацу спорту распачнецца сустрэча кандыдатаў у дэпутаты з грамадскасцю, таксама прысвечаны гэтай вялікай даце. Яшчэ праз гадзіну партыя ВНФ, хрысціянская партыя ВНФ, праводзіць сустрэчу з дэпутатамі Верховного Совета, якія прымалі дэкларацыю о дзяржаўным суверэнітэце, надавалі ёй статус законнасці. Тут, у Купалаўскім сквері Менску, Малады фронт праводзіць літаратурныя чытанні, купалаўскія чытанні, каб пасля пад чырвона-белымі сцягамі прайсці шэсцем да плошчы незалежнасці, да будынку Верховного Совету, дзе прымалася дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце. Як вядома, літаральна праз 4 гады, як вядома, у сучаснай Беларусі, у найноўшай Беларусі, свята дзяржаўнай незалежнасці азначалася 27 ліпеня. 27 ліпеня годам раней, у 1990 годзе, была прынятая сама дэкларацыя, а ўжо праз год ёй быў нададзены статус законнасці, канстытуцыйнай законнасці. Так вось, дзяржаўнае свята ў сучаснай Беларусі на дзяржаўным узроўні святкавалася 27 ліпеня. Але літаральна праз 4 гады на рэферэндуме гэтае свята дзяржаўнай незалежнасці было перанесена на 3 ліпеня, як вядома. Гэткім чынам, нават сёння існуюць спрэчкі, калі сапраўднае дзяржаўнае свята незалежнасці Беларусі. Ну, але вельмі многія дэмакратычныя актывісты, грамадскасць ухваляюць многія даты, у тым ліку сённяшнюю, як адну з галоўных сапраўдных святаў дзяржаўнай незалежнасці у найноўшай сучаснай Беларусі, аднаўленне дзяржаўнай незалежнасці. Сёння тут у гэтым скверы пачынаюць збірацца людзі, бачым вельмі многа чырвона-белых сцягоў, бачым палітыкаў, якія прыйшлі, у прыватнасці Міколу Статкевіча, бачым людзей нават з чырвона-зялёнымі сцягамі. Гэта група падтрымкі кандыдаткі ў дэпутаты Ірыны Дарафеевай. Яны раздаюць улёткі сваёй кандыдаткі і стаяць пад чырвона-зялёнымі сцягамі, дзяржаўнымі сцягамі. Я прапаную зараз, перш чым распачнуцца чытанні, распачнецца нейкая больш-менш афіцыйная частка, паразмаўляць з людзьмі, паразмаўляць з палітыкамі, з тымі, хто прыйшоў сёння сюды у Купалаўскі сквер. Ну, я думаю, што варта, конечно, распачаць з
одного з відомих політиків Миколи Статкевича, який зараз прийшов сюди разом зі своєю жонкою Мариною. Поцікавимося його настроєм сьогоднішнім. День добрий. Віншую всіх зі святом. Перш за все. І другое, для Радіо Свобода хотіла би кілька слов, господар Микола, про вашу пам'ять перш і про сьогоднішній день, адносно до цього свята. Наколькі воно значно важно для всіх нас, для білорусів? Гэта дзень, калі Беларусь упершыню за доўгі час зарабілася палітычна незалежнай дзяржавай. На жаль, і 25 сакавіка 18 года і 27 ліпеня 90 года мы мелі толькі дэкларацыі аб намеры стаць незалежнымі. Гэта было рэалізавана 25 жніўня 91 года. Гэта адбылося ў драматычных абставінах, неўзабаве пасля путча, і гэта было для мяне асабіста таксама як узнагароду за все тое, што я рабіў, і таксама не для мяне, для тысяч людзей, якія выходзілі на плошчу пратэставаць і рызыкавалі сваёй свабодай. І, безумоўна, для мяне это галоўнае свята краіны. Господар Микола, ну ці ви тоді у 1991 році уявляли, що праз 25 год гэта свято будуть святкувати активісти, громадські активісти, демократична громадськість, але не на державному уровні. Вот літерально днями державну незалежність святкувала Україна. Многі інші держави. У Білорусі гэтага нема. Що ви про це скажете, як ви відчуваєте себе в цій ситуації? Ведаеце, першыя гады незалежнасці, калі быў всюды бело-чырвоны дзяржаўны сцяг, нібыта там пачыналася зноў хваля беларусізацыі, у меня адчуванне было, што мы стаім на дыргве. У меня не было адчування ўстойлівасці гэтага, таму што незалежнасці тады не было ў галавах у людзей. Тады па сацыялагічных апытаннях ідзе карцінка, яшчэ першыя гады нават незалежнасці была такая: трэць за незалежнасць, трэць супраць, а трэць ім нічого не цікава. Зараз мы маем за 90% тых беларусаў, якія хочуць незалежнасць. Яны усведамляюць сябе беларусамі. Нацыя дафармавалася, ёсць дзяржава. Где-то дзяржава панесла страты, дзякуючы таму, што я ўзначаліў безадказны чалавек, які ў пэўных ступенях стаў на шлях дзяржаўнай здрады. Але тым не менш, нават насуперак гэтаму наша нацыя адбылася, і гэта галоўная гарантыя, што незалежная яна застанецца, і некалі ў гэты дзень будуць і парады, і салюты, все будзе, паверце. Дякую, Лікій, дякую. Ну ось Микола Статкевич якраз сказав зараз про те, про що я казала кілька хвилин тому, що державна незалежність Білорусі у тих драматичних історичних подіях, у якої є, обіцялася кілька разів у своїй історії. І 25 сакавіка, і пізніше Совєтська Білорусь, 1 студеня, і 25 липня, і 25 жнивня. Ну, напереді прийде час, звісно, прийде час. Треба про це сподіватися і вірити, що буде визначена сапраўды пэўная дата, яка аб'яднае людзей, яка аб'яднае весь наш народ у святкаванні гэтай дзяржаўнай незалежнасці. Гэта на будучыню, а на сёння будзем глядзець, што адбываецца тут у скверы Янкі Купалы. Літаральна вот при нашій розмові до нас підходив Дмитрий Дашкевич, один з лідерів Молодого фронту, один з тих людей, хто закликав людей зібратися сюди у сквер Янки Купали. Я думаю, що варто поцікавитися його, що він думає про сьогоднішній день, про цю акцію, як вона буде проходити. Попередняя была обвестка про то, что после литературных читаний отбудется в процессе шествие до площі Незалежності. Як буде у сапраўднасці? Ну, поцікаємося у самого Дмитра, може, які зміни відбулися у планах. Але ось, на жаль, так атрымоўваецца, што пакуль што Дмітра не бачу. А, Дмітр, бачу Дмітра. Я так розумію, що не ведаю, як розмірковувалися, але красиво думаю, що це не ён.
зараз со мною тут побач Зміцер Дашкевич, один з лідерів Молодого фронту, той, хто закликав сюди прийти. Зміцер, які плани ці змінилися, попередні плани? Ну і коротко про їх. Знаєте, коротко з ваших висловів. Не, планы не изменились. Мы сегодня святкуем 25-ю годовину обвящения незалежности, 25-ю годовину забороны коммунистичной партии, так само День народзінаў класіка беларускай літаратуры Владимира Орлова. Карацей, вельмі шмат святаў сёння. Мы их пачынаем з купалаўскіх чытанняў, так сімвалічна в пэўным сэнсе, бо я мяркую, што без купалы не было б Беларусі, менавіта ягоная ліра і тым ліку і публіцыстыка, і драматургія сталіся тым, што сцвердзіла беларусаў у свеце і падштурхнула да нацыянальна-вызвольнай барацьбы. І пасля купалаўскіх чытанняў мы рушым святочным шэсцем да плошчы незалежнасці, той плошчы, дзе 25 год таму десяткі тысяч беларусаў домагаліся з забароны компартии, спынення ГКЧП и обвещения незалежности. Дмитрий, сегодня не 25 тысяч далеко. Так, так. Что про это можете сказать? Ці нема у вас особисто розчарування тим, наколькі гэта стало сапраўды для беларусаў нейкай аб'яднаннем, нейкім духовным адраджэннем? Ці стала, и вот эта колькасць, она про что говорит? Ну, расчарования нема ніякага, потому что мы разлічвалі, в принципе, на колькасць некалькі десяткаў чалавек. Мы уже проводили это мерапрыемствы, прымеркаваныя да падтрымкі нацыянальнага сцяга і пагоні 14 траўня, таксама 27 ліпеня. І я мяркую, это ў любым выпадку пазітыўна, натхняльна, калі десяткі людзей уздымаюць чырвоныя белыя сцягі, нягледзячы на рэпрэсіі, запужванні і гэтак далей. І гэта натхняе тысячы і тысячы тых людзей, якія сёння па нейкіх прычынах не могуць удзельнічаць. У любым выпадку гэта сведчыць пра тое, што немінуча набліжаецца той дзень, калі бел чырвона-белы сцяг, герб пагоні, беларуская мова зоймуць сваё пачэснае дзяржаўнае месца. Ці верыце вы гэта? Ці верыце вы тое, што сапраўды гэта стануць тысячныя нейкія святкаванні, тысячныя натхнёныя акцыі? Беспрэчна в гэта веру. Працэс нацыянальна-творчы ён незваротны. За 25 гадоў незалежнасці узрасло цэлае пакаленне, можа быць уже і другое, якое в прынцыпе не разумее, што такое Савецкі Саюз. Да, засталіся там некая частка пенсіянераў, якія захапляюцца, але значная частка грамадства ўжо проста не разумее нават пра што размова. Яны выраслі в незалежнай дзяржаве, атрымалі адукацыю сярэднюю, вышэйшую. І гэта працэсы незваротныя. Рана ці позна яны выльюцца ў таксама чарговую хвалю нацыянальнага адраджэння. Зміцер, дякую. І ще літаральна коротко апошняе. Вот тое, што сёння на розных пляцоўках адбываецца святкаванне, гэта што? Гэта раз'яднанасць звычайная, так, яка часта здараецца? Ці гэта все ж таки пашырэнне вот гэтага святкавання, вот гэтага нейкага ўздыму, азначэння гэтага свята? Як вы лічыце? Ну, я думаю, гэта пашырэнне, это добра, калі розныя арганізацыі заклікаюць людзей, праводзяць. Безумоўна, прыйдзе той дзень і лепш, каб ён хутчэй прыйшоў, калі мы все разам будзем святкаваць такія мерапрыемствы. Ну, напрыклад, мы асабіста просто не жадаем перед выбарчай этой тэматыкай займацца, лезці, да, нехта прымяркоўвае вось гэтыя пікеты да выбарчай тэмы. Ну, нам это трошку як бы не тое, што мы там супраць радыкальна, у кожнага свае погляды, ну, нам гэта не падабаецца. Таму, ну, мажліва, нехта выбарам прысвячае тыя пікеты. Мы непасрэдна Дню незалежнасці, 25-й гадавіне незалежнасці Беларусі. Дзякую, вялікі, віншую. Дзякую. Таксама віншую вас і слухачоў, гледачоў, чытачоў свабоды. Дзякую, вялікі, дзякую. Ну і першым распачнецца эта імпрэза, я мяркую, што варта яшчэ падысці да пікету, які зараз тут праводзіць група падтрымкі кандыдаткі ў дэпутаты Ірыны Дарафеевай. Шарку не той подымаў, я шляў шуку. Рады вітаць всіх Паслухаем сёння Змітра на Дашкевіча все ж таки. святочным мерапрыемстве, прымеркаваным да 25-й гадавіны абвяшчання незалежнасці Беларусі. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Вот это сур'ёзная грамада. Мы бачым, што адшчапенцы таксама Я падцягваюцца. нагадаю, што Радыё Свабода вядзе прамую трансляцыю ад помніка Янку Купалу у сквер Янка Купалу ў Менску, якая прысвечана святкаванню 25-й гадавіны дзяржаўнай незалежнасці Беларусі. 25 год таму, 25 жніўня 1991 года, Верховны Савет на пазачарговым паседжанні надаў дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі статус канстытуцыйнай законнасці. Ад гэтай пары пачаўся адлік сучаснай гісторыі Беларусі.
Сёння гэтай даце прысвечаны шэраг святкаванняў у Менску. Адно з іх тут каля помніка Янку Купалу, Купалаўскі сквер, Малады фронт праводзіць літаратурныя чытанні і плануе святочнае шэсце. Пророка, поэта, публициста, драматурга выбитного, без якого не можна уявити Білорусь, незалежність Білорусі. Можна читати пам'ятники, можна читати. Я думаю, кожен недільник читання отримає ті чи інші подарунки. І ми рушимо святочним шестям до площі Незалежності. В той площі, де тисячі білорусів 25 числа 91 года домагалися незалежності з оборони Компартії. Таким чином, вітаємо, Микита, правильно? На сход, на всенародный грозный бурный сход. Иди, ограбленный, закованный народ. Як роўны ідзі жыхар межроўных жыхароў. Отдай на суд свае ўсе крыўды, слёзы, кроў. О вечным катаванні здзеку далажы і пакажы на курганы і на крыжы. І об раскопаных магілах не забудь, дзе круганы твоих там продкаў косці рвуць. Як гналі под цябе паны і каралі, як гналі проч цары з радзімае зямлі, як бацькаўшчыну твою рэжуць на кускі, як гібнеш з дзецьмі ты ад хатнія рукі. Аддаць і ўсё на суд, на ўсенародны сход. Ідзі, аграблены, закованы народ. Дякую. Живе Білорусь! Цяпер цудоўны патрыёт з цудоўным імём Богдан зачытае таксама твор Купалы. Павітаем! Хто ты гэткі? Хто ты гэткі? Свой, тутэйшы. Чаго хочаш? Долі лепшай. Якой долі? Хлеба, солі. А што болей? Зямлі, волі. Дзе радзіўся? У сваёй вёсцы. Дзе хрысціўся? Пры дарожцы. Чым асвечан? Кроўю, потым. Чым быць хочаш? Не быць скотам. Живе Беларусь! Так, сябры, яшчэ смельчакі. Ёсць! Давай, наперад. Як бачимо, Гадоўцы Зміцер Дашкевіч заклікае ахвочых прысцігу чытаць верш Янкі Купалы і вітаючы ўсіх прысутных воклічам «Жыве Беларусь». Дарэчы, гэты вокліч, за які многія грамадскія актывісты неаднойчы атрымоўвалі штрафы, цярпелі ў судах, гэта якраз ёсць Ужо громаду на вялікую нараду, на вялікі сход. Хай рассудить, хай разважа, слово цвёрдае хай скажа сам народ. Як жыць мае пажываць у родным краі, у роднай хаце, як заводзіць лад. Як жыць далей у няволі, ці разжыцца новай долей, новый узнесць пасад. Доўга людзі ў дзень блудзілі, крыўду, слёзы, кроў пладзілі, усё не ўмелі жыць. А сягоння ўжо вятое, усходзе сонца залатое, По-русски ни слова не разумею. По-русски. Ни слова. Ни слова не разумею. Я не разумею русской мовы. Мне Конституция дозволяет не разуметь русской мовы. Как вас зовут? Вас есть имя? Я не разумею русской мовы. Я не разумею. Кто вы, что вы хотите, я не разумею. Вас учили в университете. Же! Вас учили в университете белорусской мовы. Или нет? Я не разумею. Я вас не разумею. Я русской мовы не разумею. В университете выкладаюць беларускую мову? Хто апошні раз вучыў? Стань ты сторонка, родная мать, годі зимового рабского сну, годі табе уже слёзы. Вось такім чынам Выйди на поле. там, дзе ў дзяржавах, у дэмакратычных дзяржавах дзяржаўную незалежнасць святкуюць на дзяржаўным узроўні прэзідэнты, то у Беларусі супрацоўнікі міліцыі складаюць на людзей пратаколы за тое, што людзі спрабуюць прынамсі складаць за тое, што людзі хочуць святкаваць дзяржаўную незалежнасць. Хаце вясну, деток своих скрозь крыўдай, сляпілі, мучылі, гналі без часу ў труну.
учили, что ты в могиле. Только ж близ солнца здраду осилил. Выйди з-пад катера сну. Вельмі шмат супрацоўнікаў міліцыі ў цывільным з рацыямі перапранутыя, ну, пэўна, гэтулькі ж колькі ж саміх удзельнікаў свята. Солнцем знушися, зорами не скрыся, песней распейся, славой окрыся. Выйди з-пад катера сну. Всем добрый день. Своему народу, тебе, народу, згибнуту у оковах, з-пад сердца песню гэтую пяю. И ускрашаючи минувшему на новое, выказывают цяпершему твою. Сягнил давно заснувшее столетие, заслону дём утекших от хилить. И глянь, як сёння твои живут дети, як ты живешь на прадедов земли. Днепро и Сош, Двина, Беля и Нема шмат могут, что у памяти сбудить. Ты пуши беловежской сумный гомон. Послухай только, что им Супрацоўнікамі міліцыі Твоими руками камандуюць людзі ў цывільным, відаць, міліцэйскія чыноўнікі больш высокага рангу, яны зараз адышлі крыху ад удзельнікаў, бо таксама шмат прысутнічае журналістаў, якія здымаюць тое, што тут адбываецца. Таму вот неяк так дзейнічаюць, нібы за штосьці хаваючы. Ты жил, ты пановал у края роду, стерог от чужака из закона выкладал. Звон вешавы, сход ликовал народ, и сход от счастья батьківщини пал. Сьогодні усё спить и зарастає зелень. Сцяриш свой край, нема ні стен, ні рук. Звони вячоли змову, а не мель. Ярні согнули люди плачуть. Шушак зиму, привёй зимши свежий. Сапром землю не обору, не трагедию. Твои мать батьківщину лежит. Живую ты за счастье. Сынок, Россию по всем свете, як тушек ясно в гнезду разогнал. Батьки дятей, а батьков своих дети сярод могил шукают и канал. И мерцвяков знаходят. А живые, як мерцвяков поглядых и жыццё. Проклены только шепчуть вековые, да вечное чакаюць небыццё. Упаў народ, змарнеў народ, забыўся, як бацькаўшчыну, як яго завуць, як падарожны без пуцця знябыўся, як сірата, якой нідзе заснуць. Паўстань, народ, прачніся, Беларусі, зірні на бацькаўшчыну, на сябе, зірні, як вораг хату і зямлю раструсіў, як твой навала злыдняў скарб у грабе. Паўстань і глянь, як зяють скрозь вагнішчы, як носяцца ўсясветны взмен віхры, як на старога быту папялішчы свет зацвітае новыя зары. Паўстань, народ, для будучыні шчасця ты строй, каб пут не строю больш сусед. Не дайся ў гэты грозны час прапасці, прапасшы не пацешыць шчасцем свет. Сваю магутнасць пакажы ты свету, свой край, сябе ў пашане мець прымусь. Паўстань, народ, з крыві і слёз кліч гэты. Цябе чакае маці Беларусь. Живе Беларусь! Чытанні працягваюцца, выходзяць новыя удзельнікі, падходзяць новыя удзельнікі слуханняў. Поколенняў. На наше месца грамада, судзіце суд, ці мы сумленна, жыццё прайшлі, ці чарада жнівах мінулых нас не з'ела, пакінуўшы свой дым і чад. І мы па-даўняму нясмела жылі не ўлад і не ў папад, ці аб свой гонар дбай надбалі, і добровольно, без прынук, самі сабой не гандлявалі, не неслі ў петлі дум і рук, і ці пакінуць на памяць мы песні гэтакіх смаглі, з якіх бы можна было ўцяміць, што мы свабоднымі былі, а ўжо свой выдаць непадкупны, аб нас гісторыя прысуд, калі аглядам гляне рупным, і разбярэ, у чым праўда тут. У сведкі запісы пакліча, паданне клікне ў час такі, і ўсё паліча, пераліча, а суд гісторыі цяжкі. І засумуецца патомак, калі дазнаецца аб нас, што нейкі з нас хоць быў не зломак, а плечы гнуў круг не раз, не ішоў з адкрытымі вачыма ў свет і сцежкі не прастаў, а ўсёй магчымасці магчымай
Ślady топтав, себе топтав. Живе Білорусь! Раз. Наступні удільники. Можна представлятися так само одразу. Вот эти человек. Ага, потом. Еще раз вибачте. Пані Наталя Бурт. Не вздыхай, не бядуй, брат замучений мой. І життя не кляни. Думу песню запей, стань отважной и тупой. Еще раз не засни. Хоть за хмарою хмара плыве чародой. Сильней хмар — это солнце огни. И ты, брат, не бядуй, рвися к солнцу душой. Еще раз не засни. Более крыжем одним — это тень пред зарой. А там лепшие новые дни. Дык не плачь же, мой брат, запей песню со мной. Еще раз не засни. Дякую. Живи Беларусь. Купала ворогам Білорусі. Чого ж вам хочеться, панове? Який вас викликав примус? Забіть тривогу об той мові, якою звався Білорусь. Чому вам дикая гумова? Поверьте, ваш ее не украв. Своей он только исполнил словы, з яких родился, подрастал. Теперь и вы заговорили, за пекой вышли, як земли. А что ж дагэтуль вы робили? А где ж дагэтуль вы были? Ваш брат и темный, и голодный, хатинки свой живая век. И век не знал он дум свободных, и крылдил свой брат. Человек, вам страшно нашей слезной песни? И жаль бы страшно вам, глухи. Вам жутко солнце на предвесні, мне вам холод с темнотой. А что ж вам Беларусь гэткого посмел зробить, посмел сказать? Эх, треба ще довго вас учить, як свого брата шанувати. Эх, киньте крыльями кормиться, кожный народ сам себе пан. Беларусь может вместиться, сильнее лишь славян. Напасть ланкой понурой, и погасить вам право меня. И столько, как сам начинал, на каждом своих, бессильных монстриков, поверь, свободы, ровности, знания, потеряемся без света. И будем у компонования там, и сегодня плачет дед. Живе Білорусь! Живее! У нас не такое все революційне, у мене є такий більш ліричний вірш. Лірика. Да. Нарешті. Мамка, нам сьогодні гаманили в школі об якості Білорусі, що живе на волі. Хоч я слухаю вельми щиро, не люблю іначе. Ды ніякими путями, що все це значить? А ви стоя, мої дітки, глянь, зірні навколо. Бачиш, гэта і сялібы, хаткі наших сёлаў, гэта поле, шнур ля шнураў, згоркі, лагчынкі, на ўзмешку грушу дічку, крышка ля пуцінкі. Бачиш логіці, нажаці, а на іх крыніцы, далей бор зялёны вонкі, што ўвысь глядзіцца. А там далі, дзе ж вока дасягнуць не можа, тое самае пабачыш, а ўсё так прыгожа. Сотні вёсак і мястэчак, гарадоў нямала, рэк бурлівых, пуш гамонкіх з неапетай хвалай. Там плывуць Дняпро і Сожа, ды Дзвіна і Нёман, Белавежа, Налібокаў там шуваць і гомон. Гарады, Мінск, Віцебск, Вільня, Магілёў, Гародня і Смалецк сцяной цаглянай разляглі выгодні. Аб вялікай нашай славе сведчыць на свет цэлы, як жылі мы, панавалі ў родным краі смела. Бо ўсё гэта, мае дзеткі, ад межаў да межаў, Беларусяю завецца і да цябе належыць. А, ўжо сцяміў, дык багат я, меўшы столькі цудаў. Гэткім чынам я ніколі слушкаю не буду. Ну, яшчэ скажы мне, мамка, бо я не разважыў, што такое беларусы, як настаўнік кажа? Ах, які ты яшчэ дурненькі, каб не скеміць гэта. Ну, паслухай, усе людзі, што ад лета ў лета, ад пакон вякоў жылі тут і жывуць сягоння, носят свитки, носят лапти, ды былі ў прыгоне. Усе, і ты, і я, суседзі. Хто, по-твойму, прусы? Дык жыўцям на Беларусі жывуць беларусы. І яшчэ
Хто з тобою чинить? Як же і наші білоруси можуть гаманіть? Як же ми з тобою готові ось у эту хвилю? Як же я даю на цифры для малої Марини? Ти послухай, як на вёску каже дядько, як дають хліб жні за свої роботи. Читання, як ми бачимо, виходять нові і нові читальники білоруської поезії Янки Купали, і тим часом підходять нові люди, як ми бачили, тільки що піднесли плакат, присвячений Едуарду Пальчесу. Сьогодні розпочався суд над адміністратором сайту 1863 год Едуарда Пальчеса, який признаний політвязням. І от зараз Зміцер каже, що закінчуються гэтыя читання, і знову активізувалися супрацовники міліції у цивільним і у формі. Вони знову спробують підійти до Дмитра Дашкевича з тим же самим протоколом. Поглядим, що буде відбуватися зараз. Спробували скласти на його протокол, Зміцер просто відмовився нечто казати. Зараз вони знову спробують наблизитися до вядоўцы. Весело сумный долик пить. До Бога верой стежку значит, на Бога с торца надеюсь. Быть белорусом, это значит за родный край сгорать на дым, а белоруску чуть и бачить на гэтым свете и на тым. Еще Белорус! Сябры, ну я тады на правах вядоўцы дазволю сабе таксама скончыць творам Купалы. Далей нацыянальны паэт-рэвалюцыянер Славамір Адамович вызначыць пераможцаў. Мы ўручым прызы каштоўныя і рушым святкаваць. Вось пані Ніна Багінская подцягваецца. Это галоўная наша зброя ў барацьбе з рэжымам. Акоў паломаных жандар. Акоў паломаных жандар, слюнём зарыўшыся ў нару, сидзіць расійскі чынадрал, слуга отечеству, цару. Ён сніць былую моц і шыр, цары, царыцы, церквы, трон. Послухаем размову з супрацоўнікам міліцыі, з судзельнікамі. Нумар его. Ви ж ведаєте, напевно, добре. Ви ж, напевно, добре ведаєте. Я хочу все равно познакомиться. Светлана, отчество ваше как? Можно уточнить? А ви протокол складаєте? Нет. А для чого ви тоді переписуєте? Для составления административного протокола. Совершенно верно. А что я нарушила? За участие в несанкционированном мероприятии. А именно Запиши ее фамилию, я потом тебе скажу. Нет. Назовитесь, коли ласка. Это не важно. Вот пускай назовется, я назову. Значит, не важно. А потом я назову. Хочете сказать протокол, кажется, не важно. Як-то не важно. Пришли тут до женщины пристроили. Потому что я вам назвал свою фамилию. Идите в сторону. А вы Якшина ее кто фамилия. тут? Я не заминаю, это вы заминаете. Ну, вось так размаўляюць з удзельнікамі акцыі. Вы назовіцеся, складзём протокол, але хто я, то я не называюся. Так дзейнічаюць супрацоўнікі міліцыі у нас. І гэта падкрэслю на святкаванні дзяржаўнай незалежнасці Беларусі. Самодержит царь, писал ланцужный свой закон, что мать Русь есть и жандар усей Европы. И свой сон снедали гэты царадлон. Зміцер Дашкевич прамаўляе да супрацоўнікаў міліцыі. Свой распростерти черный тень. Ён, гэты скинутый сатрап, не зная, что в свободе жить. Ему дай висельню дыкап на ёй языки усел душить. Не по нутру, як смерть ему, что белорусское дитё бяжить у стюжную зиму, у школку спознавать жыццё. Збаяўся, что хлопец малы, молодофронтовца ён сын, у родной мове учиться змог. О, стыдно, русский гражданин, язык твой царский он тебе, не выража, спокойный будь. Тебе твоим же у клятьбе, ён не забудя помянуть. Былых не выключишь веков, и ты Москвы коронной гразь. Порваных не скуешь оков, з якой брехнёю не влазь. Живя Беларусь! Живя Беларусь! Живя Беларусь!
приехала женщина на ровары, якая мне б хотелось просто здесь поразмовлять. З вами Радіо Свобода, ми у прямому ефірі. Я бачу, що ви з ровером. Цікаво, ви сюди випадково потрапили? Да, совершенно верно. Я здесь случайно, ну, вот попала на это мероприятие. Ведаете, что это? Что тут отбывается зараз? Ну, я вижу вот это вот культурно-исторический наш флаг. Какие? Черно-белый, да. И здесь читают стихи Янку Купалу. А к какому мероприятию, я думаю, что это связано с провозглашением независимости 26-го. Докладно. Да, 25 год державной незалежности. Да. Вот я думаю, это мероприятие приурочено, но зато я поняла, поскольку вообще на такие мероприятия никогда не ходила, как зачищают вот это все пространство у нас. Что вам больше подобается? Как святкуют и зачищают? А вот, я не знаю даже, как сказать вам, наверное, удивление, удивление, что вот такой харизматический молодой человек, и, наверное, еще удивилось, что вот на такие мероприятия выделяются силы для наведения порядка. Вот это мне тоже удивило. Что тут такое? К экстремизму никто не призывает, в принципе. Янки Купала стихи читают. Вот так. Ну, все. Що для вас, як вам подається, чи важливо це свято, чи треба буде його святкувати? Як ви думаєте? Я не знаю, как это как нам подняться с колен и, наверное, важно, да, важно. Почему? Потому что я еще думаю, что, я трусливая, я не пойду. Я старая и не пойду. А вообще это все нужно, потому что меня удивляет, так, молодой человек говорил, и я говорю, стихи Пушкина, который создал литературный язык русский, превозносят, а стихи Янки Купалы, который тоже создал белорусский язык, но почему-то становятся они, вне закона, да? То есть, может быть, наоборот, наградить этих хлопцев, я не знаю, за то, что они несут культуру белорусскую, язык белорусский. Вот так. Вот это мои соображения. Дякую вам велике. Со святом, з державної незалежності. Спасибо. Ось такі удільники тут, як бачно випадково, сапраўды чалавек цяжка звінаваціць, што нейкая заангажаванасць, бо бачыце, як супрацоўнікі міліцыі спрабуюць гэта рабіць, спрабуюць у чымсьці звінаваціць людзей, што яны тут сабраліся святкаваць. Паглядзім, што адбываецца далей. Зміцер Дашкевич ушановує удзельнікаў. Беларусь, тых хлопцаў, якія сёння воюють з Москвовською ордой за нашу волю, за волю України і Білорусі. Так, таким чином віншуємо. І ще одна чешотка Микита. Таким чином, я розумію, ніхто не застався без подарунка. Всі останні, хто не читав вірші, кусають тепер локті. Але, сябри, є добра новина, ми зустрінемося пред год. Тепер святочним шестям, рушенням таким, ми розмірковуємося ланцюжком, ми йдемо на площу Незалежності. Тую площу, де 25 год тому десятки тысяч белорусов домогались свободы, незалежности, забороны Компартии и ГКЧП. Бо многим, здається, просто так собрався, там Верховний Совет нечто призначив, але самі депутати Верховного Совета свідчать. Їх було, нагадаємо, 30 чоловік супроти 320 комуністів. Каб не десятки тисяч патріотів на площі, білоруська історія могла б мати зовсім інший ход. Таким чином ми рушимо нашим святочним шестям. Живе Білорусь! Живе! Кому треба стяги, сябри, ось Перш чим зараз вишептується шестя да процес хода до площі Незалежності, я би ще хотіла одну секундочку, колькі слова поговорити з удзельниками пікету Ірини Дорофеевой. Гэтыя люди стаяць з чырвона-зялёнымі сцягамі, за якія дзяржаўная ўлада, міліцыя не пераследуюць людзей, то мне бы хацелася даведацца. Добрый дзень. Радыё Свабода, ці можна колькі слоў? Да, конечно. Па-першае, віншую з гадавінай незалежнасці. Вас таксама. Дзякую вам вялікі.
Ці ведаеце, што тут адбываецца? Да, конечно, ведаю. Я ведаю, што адбылося ў 1991 годзе, чаму сёння сабраліся тут гэтыя людзі, нашы грамадзяне, нашы страны, для таго, каб, ну, я слухала, чыталі вершы Янкі Купалы, так, нашага славутага песняра. И с вельми большой увагой я прослухала гэтыя вершы. Дзякуй вам вялікі, дзякуй. Мне цікавіць, от вы тут як перадвыбарны пікет, ці як святкаванне гадавіны незалежнасці? Мы як сёння, мы здесь як пікет у падтрымку нашага кандыдата в дэпутаты Ірыны Дарафеевай. Вось, але нам было вельмі прыемна, што радам з нашым пікетам вось было і такое ваше свята. Я так разумею, што не выпадкова тут. Мы тут, нет, мы заявили гэты пикет уже давно, мы не ведали, что будет у вас мерапрыемство, да. У нас сегодня был заявлен у гэты теплый летний вечер пикет тыдзень ці 2 тыдні тому. Да все ж таки у вас ці у нас? А нам надо, трэба что-то дзяліць, нам и вам. Я так думаю. По-моему, не. Так. А скажите, вот зараз да удзельнікаў падходзілі супрацоўнікі міліцыі, складалі протокол, так, за несанкцыянаваную акцыю. Ну, як бачым, сёння тут шмат чырвона-белых сцягоў, але і за іх многія людзі цярпелі, так, атрымоўвалі штраф і так далее. Што вы про это думаете? Про што, про гэта? Про штрафы за чытанне вершаў, за чырвона-белыя сцягі. Вот сёння спрабуюць скласці адміністрацыйны протокол вот за гэтую падзею. Ну, калі гэта падзея не санкцыяніраваная, так, ну, видимо, ёсць заканадаўства, якое прадугледжвае нейкія меры пакарання. Ну, я не маю да гэтага ніякага дачынення. Мне шкада вельмі, наверное. За чытанне вершаў трэба штрафаваць ці не? За чытанне вершаў не. Вот. А чаму вы чаму не было дазволу чытаць вершы? Што трэба браць дазвол? Ну, не ведаю. Добре, дякую вам вялікі. А яшчэ, як вам падаецца, ўсё ж такі на сёння, як бачым, падзеленае вот это наше грамадства, так, пад сцягамі пад рознымі, так? Ну, можа, і грамадства і не падзеленае, прынамсі сцягамі падзеленае, так? Усё ж такі, вот, як вам падаецца, як мусіць быць, які мусіць быць сцяг? Ці ёсць тут нейкі кансэнсус, ці яго быць не можа? Я думаю, што ў любым пытанні можна знайсці кансэнсус. І ў тым ліку па пытанні дзяржаўнай сімволікі. Але ж гэтая сімволіка была зацверджана на рэферэндуме, таму гэта народнае волез'яўленне. Калі будзе іншае, чаму не? Чаму не? Дзякую вам вялікі, дзякую. Са святам яшчэ раз. Всего доброго. Ну, мы тым часам бачым, што калёна далёка рушыла ўжо на праспект Незалежнасці, пакуль мы размаўлялі. Таму мы будзем спешацца дагнаць калёну, пабачыць, як шмат людзей, як ідзе гэтае шэсце. На пешаходным пераходзе. На пачатку калёны стаіць Зміцер Дашкевіч, грамадскія актывісты. Ну, практычна кожны чалавек з чырвона-белым сцягам. І калёна рушыць у бок плошчы Незалежнасці. Тут на пешаходным пераходзе удзельнікаў шэсця вітаюць машыны сігналамі адпаведнымі. Спасибо.
тым часам калёну раздзялілі на две часткі светлафорам, і вось одна частка рушыць, другая стаіць яшчэ на пераходзе. Ну, тут побач са мной якраз ідуць вельмі вядомыя грамадскія актывісты, у прыватнасці спадарыня Ніна Багінская, якая традыцыйна ўжо са сваім чырвона-белым сцягам, за якім яна церпіць апошнім часам вельмі моцна, вельмі сур'ёзна. Спадарыня Ніна, што думаеце пра сённяшняе святкаванне? Ці не асцерагаецеся пасля тых рэпрэсій, якія на вас былі накладзеныя, і зноў выходзіць з чырвона-белым сцягам? Я лічу, што я не парушаю закон. І зараз гэта свята сапраўднае. Мы можам святкаваць два свята 27 ліпеня, калі была абвешчана дэкларацыя, і сёння, 25 жніўня, калі ўжо дэкларацыя была пацверджана законам і была створана дзяржава незалежная Республіка Беларусь. Ніна, для вас што гэта свята? Гэта адраджэнне нашай мовы і культуры, передусім. Я радавалася, пакуль не прыйшла прэзідэнцкая ўлада, што адбывалася адраджэнне. З кожным годам колькасць беларускіх школ павялічвалася. Людзі павярнуліся, русіфікаваны мой народ павярнуўся да мовы. Спадарыня Ніна, от у гэтай сувязі вы адна з немногіх, хто працягвае папулярызаваць наш чырвона-белы сцяг, які быў адменены літаральна праз 4 гады, як быў зацверджаны дзяржаўным. Чаму вы гэта робіце? Сцяг сімвал дзяржавы. Гэта, напэўна, сцяг – это сакральная выява цивилизации нашей. Вы поглядите, як вяры шли на оборону своей незалежности. Они же передусім Харунжий вел стяг, нес. Вот и так стяг державы, и тому вот стяг и был заборонены хитриками. И мова была фактично заборонена, двумов'я было видено, менавіта, каб згубить нашу незалежность, наш этнос. И это мы назираем за 20 год панавання президентской улады. Тому я супраць президентской улады, повинен быть парламент, треба вернуть стяг, и мова поступова вернется. Галоўнае сцяг, наш сімвал. Дзякуй, Ніна, дзякуй. Ну, мы тым часам будзем рушыць далей, даганяць астатнюю калёну, якая таксама не стаіць на месцы. І яна даволі значная, хочу сказаць, што колькасць удзельнікаў хіба павялічылася ад таго месца, як выходзілі ад помніка Янкі Купалы, бо галава калёны ўжо каля Кастрычніцкай плошчы, а мы знаходзімся ў сярэдзіне. Ведем репортаж з середини колони, і за нами так само ще до Купали, до парку Янки Купали йдуть удзельники. Побач со мною ще одна удзельниця пікету, відома громадська активістка Ольга Николайчик. Хотела бы показать Ольгу Николайчик и ее портрет «Свободу Пальчису». Ольга, со святом, сапраўды, перш за ўсё, со святом, и по-другое, чаму с собой вось гэты портрет Эдуарда Пальчиса? Сёння адбыўся суд над сайтам гістарычным, за які сядзіць, за стварэнне якога сядзіць ужо даўно ў турме Эдуард Пальчис. Ён беларус сапраўдны, ён чалавек інтэлектуальны, разумны, і сёння гэты суд адбыўся ганебны абсалютна над гістарычнай праўдай, над гісторыяй нашай, над беларусамі. То бок хутка будуць судзіць нас усіх за то, што мы это читаем праўду гістарычную. Таму я выйшла з гэтым партретам, па-першае, нагадаць мінакам, што хлопец ні за што ў турме, а па-другое, нагадаць то, што сёння суд зрабілі над ім, это паказальна, нам продемонстровали ганьбу, что нас будут судить за то, что мы святкуем День незалежности Беларуси. Это все улада, это халуи Кремля. Мне брыдка на их глядеть, их тут шмату цивильным, гэтых так званых правоохоўнікаў, а яны насамрэч просто звычайныя васалы, якія прадаліся, яны здраднікі нашай дзяржавы. Мне брыдка на іх глядзець. Але ж тым не менш, Дзень незалежнасці ёсць, і мы ёсць. Дзякуй, Ольга, дзякуй. Віншую. Мы працягваем шэсце. Я нагадаю, што ў эфіры радыё «Свабода» мы вядзем прамы рэпартаж са святочнага шэсця, прысвечанага 25-годдзю дзяржаўнай незалежнасці Беларусі. Гэтае шэсце праводзіць «Малады фронт», прыняць удзел у ім заклікаў Зміцер Дашкевіч. На пачатку гэтага святкавання
каля помніка Янку Купалу у Купалаўскай скверы адбыліся літаратурныя купалаўскія чытанні, а зараз все удзельнікі рушылі на плошчу Незалежнасці до того месца, дзе 25 гадоў таму, 25 жніўня 1991 года, Верховны Совет на пазачарговай сесіі зацвердзіў дзяржаўную дэкларацыю Беларусі у якасці канстытуцыйнай законнасці. Мы уже размаўлялі колькі з удзельнікамі, вядомымі грамадскімі актывістамі Нінай Багінскай, Вольгай Нікалайчык, але я скажу, што тут шмат прысутнічае людзей маладых. Зараз мы паспрабуем паразмаўляць з гэтымі людзьмі. Чаму яны ўдзельнічаюць, хто яны такія зрэшты? Для многіх 25 год гэта цэлае жыццё. Некаторыя, напэўна, яшчэ былі немаўлятамі, калі прымалася гэта гістарычная дата, калі адбываліся гэтыя гістарычныя падзеі. Ну і таму, я думаю, варта было б пацікавіцца, што думаюць яны пра гэта свята. Добрый дзень, малады чалавек. Радыё Свабода хацела б колькі словаў перапытаць вас адносна сённяшняга дня. Калі не сакрэт, колькі маеце гадоў? Як бы не прынята пытаць пра ўзрост, но тым не менш. 20. Ці ведаеце, што сёння за дата? Конечно ж ведаеце. Не ведаю, дзень Ну, вы маладзейшы за гэтую падзею на 5 гадоў, правда? Так. Ну, можа, тады мае сэнс перапытаць, адкуль вы гэта свята ведаеце, што оно для вас азначае? Бо дзяржаўную незалежнасць некалькі разоў гэтую дату пераносілі. Сёння бачым вакол нас вельмі шмат людзей, для якіх гэта, ну, напэўна, не свята, напэўна, яны пра яго не ведаюць. Вы адкуль ведаеце, што для вас гэта азначае, што знаеце пра гэта? Ну, для мяне гэта азначае Дзень незалежнасці, незалежнасці маёй краіны. Гэта маё асаблівае свята, таму што я хачу, каб наша краіна была незалежнай. І вось таму я тут і змагаюся за тое, каб наша Беларусь стала незалежнай, каб сюды, і каб тут яшчэ было болей і болей людзей, каб далучаліся, каб ведалі, што пра гэты дзень, каб не забываліся. Ну вось, жыве Беларусь. Жыве. А ўсё ж такі, каб людзі ведалі, трэба ведаць адкульсьці. Вы адкульсьці ведаеце? Ведаю ад сяброў, таму што гэта гісторыя. Ну, у школе вы вывучалі? Так, так. Вывучалі эту дату. Ці верыце ў тое, што некалі тут будзе шмат людзей? Бачыце, сёння не так дужа людзей шмат, але як вам падаецца, ці калі-небудзь будзе гэта свята такім для многіх людзей? Ну так, спадаецца, што будзе. Настане гэты дзень, настане гэты момант, калі людзі пачнуць ісці на плошчу, ісці на акцыі, калі стане яшчэ больш і больш людзей, і ўсё будзе добра ў нашай краіне, і пераможам д'ябла, і ўсё будзе перамог за намі. Дзякую вам вялікі, дзякую. Таму што я б не хадзіў, калі б я не верыў тое, што мы пераможам, я б не хадзіў. Але я веру ў тое, што мы пераможам, і нават перамога пачынаецца за мяне, ну, з асаблівага чалавека. Дзякую вялікі, дзякую. Тым часам, калі ён рушыць па праспекце Незалежнасці, па ходніках, зараз мы ўжо знаходзімся тут, каля цэнтральнага універсаму, на плошчы Незалежнасці засталося літаральна некалькі десяткаў метраў. Я думаю, што таксама варта было бы пацікавіцца у мінакоў, выпадковых мінакоў, якія тут ёсць на праспекце, ці ведаюць яны, што адбываецца і што яны пра гэта думаюць. Вельмі многія людзі проста стаяць на ўзбочынах і назіраюць за гэтым шэсцем. Тут побач, я бачу, на ўзбочыне стаяць маладыя людзі, я бы хацела паразмаўляць з імі. Дзень добры, маладыя людзі. Радыё Свабода. Ніяк. Нават размаўляць не хочаце. Нічога не знаеце пра тое, што тут адбываецца, нічога. І не хочаце гаварыць. Вельмі шкада. Ну, добрага вечара. Ну, вось так, не атрымалася у нас паразмаўляць, няма ахвоты ў людзей. Ну, бывае такое. Тут маладыя людзі бяруць стужкі. Дзень добры, маладыя людзі, Радыё Свабода. Вельмі прыемна. Што вы ведаеце пра тое, што зараз адбываецца? Я так разумею, што гэта адбываецца шэсце з нагоды
25-х ульоток прийняття декларації об незалежності Білоруської ССР. Ми живемо в Білоруській ССР? Ні, але декларація була об суверенітеті Білоруської ССР. Об суверенітеті Республіки Білорусь. Білоруська ССР. Але була прийнята опозицією у Верховному Совєті Білоруської Совєтської Соціалістичної Республіки. Я просто вивчив історію. Неблаго, але чому не удельничаете, скажите? А я не ведал, что некое шествие отбывается просто. А хотели бы? Мусі бути. А ввогуле, як ставіться до державної незалежності? Вітаєте ці, може, легше було б так, як некалі? Як ви думаєте, становче, вядомо, ставлюся? На белорусской мове где научились размовлять? Я до 10 год жив у Росії і навчився розмовляти сам. Зараз я вчуся на філфаку БДУ на білоруській філології. Віншуй тоді за святом. Дякую. Живе Білорусь. Живе. Ну, бачимо, що Змітер Дашкевич так само тут підходить до навідників, кав'ярні, роздає їм ульотки. Бачите, люди вельми приязно це сприймають. Всім сусідам, паненкам, от прихоженьким дайте этим пастушці. Коли ласка, братка. Один. Кажите, коли ласка, два слуци литератора. Чому взяли? Что это, видите? Так, хочется. Просто хочется и Хочется всё? перемен, да. Это для вас что, символ перемен? Ну, наверное, да. Дякую вам велике, дякую. А ці ведаєте, пробачте, а ці ведаєте, що сьогодні тут святкується, що за свято? День незалежности вроде. Як ви ставите до этого, что святкують, что он есть этот День незалежности? Просто людей увидел, интересно. Хочется, чтобы немножко поменялось что-то в жизни. Дякую вам, дякую. Всього доброго. Ну, ось таким чином, бачите, святкування відбувається стихійно і відбувається імпровізовано і вельми активно, бачите. Змітер Дашкевич застався від особної кальони, бо, бачите, розбираються його червоно-білі стужечки. Збираємо стужки, стяг, який вернеться ще. Не бачу радості на ваших тварях. З Днем Незалежності. Наш стяг. Некоторые осторожно гэта робяць, але тым не менш прымаюць стужкі. Для некаторых, магчыма, нават невядома, што гэта. Бачыце, бяруць, спыняюцца легкавікі і таксама просяць. Червоно-белый стяг, який вернеться. Собри. Разбираем стужки. Молодцы, все, соседям, собрам. Стяг, який вернется. С Днем Незалежности, собри. С Днем Незалежности. Разбираем стужки. С Днем Незалежности. Наш стяг вернется. С Днем Незалежности. Паненки. Глядите стяг, бел черно-белый. Бел черно-белый стяг, який вернется. Живи Беларусь. Ведаеце, што гэта за стужкі? Неахвотныя размаўляць дзяўчаты. Ну што ж, пойдзем далей. Думаю, знойдуцца тыя, хто захоча сказаць колькі словаў. Ой, молодцы, живи Беларусь. Наш стяг, який вернется. Собри, ну что такое? С Днем Незалежности. Собри, с Днем Незалежности. Стужки, стяг, який вернется. В Макдональдсе такая публика депрессивная сидит, я не ведаю. С Днем Незалежности. Да, Собри, с Днем Незалежности віншуем. Стяг, який вернется. Класка. Это ж святое. Детям треба на заплечники, как пошли в школу. Стяг, який вернется. С Днем Незалежности. Добрый день. Віншуем со святом. Ці ведаеце, якое свято сьогодні? Извините, не знаю. День державной незалежности Республики Беларусь. Сегодня? Так, 25 годов. 25-го, сегодня август, ну точно, да. Ці ведали про эту дату? Ведала. Что думаете про державную незалежность? Насколько это важно для нас? Я думаю, что очень важно. Ну, простите, пожалуйста, но я спешу, извините. Всего доброго. Ну, таким чином продолжается шествие. Голова кальоны уже далеко опынулася от лідера, от Змітра Дашкевича, який тут активно роздавав ульотки. Ну, будемо рушити далі. Поспробуємо потрапити в голову кальони.
Зміцер Дашкевич у пераходзе працягвае раздаваць улёткі. Нагадаю, што Радыё Свабода вядзе прамую трансляцыю з урачыстага шэсця, прысвечанага 25-м годкам дзяржаўнай незалежнасці Беларусі. Гэтае свята сёння праводзіць малады фронт. Лідар фронту Зміцер Дашкевич заклікаў грамадска актыўных людзей, небыякавых людзей сабрацца каля помніка Янку Купалу, дзе о 18 гадзіне адбыліся літаратурныя чытанні купалаўскія, а зараз удзельнікі гэтых чытанняў рушылі да плошчы Незалежнасці, да таго месца, дзе 25 гадоў таму была абвешчана декларация о державном суверенитете, приняла конституционную законность. Наш родный вернется, что такое 25 год незалежности. Сегодняшнее чытанню тых, хто чыталі вершы, тыя, хто арганізоўвалі гэта чытанне, яны былі проста адбіты, можна сказаць, грамадскасцю ад супрацоўнікаў міліцыі, якія спрабавалі складаць на іх адміністрацыйныя пратаколы за удзел у несанкцыянаваным шэсці. Вось так атрымалася, што зараз мы знаходзімся пры канцы калоны, якая ўжо рушыла да плошчы Незалежнасці, разам са Змітром Дашкевічам, які раздае чырвона-белыя стужкі мінакам. Вельмі многія ахвотна прымаюць гэтыя стужкі, ведаюць пра дзяржаўны суверэнітэт, пра гэтае свята набыцця дзяржаўнай незалежнасці Беларусі. Не ўсе удзельнічаюць, але вітаюць вельмі ахвотна удзельнікаў. Мы спрабуем дачакацца Змітра Дашкевіча, які раздае чырвона-белыя стужкі мінакам, каб далей рушыць да плошчы Незалежнасці. Зараз мы пацікаемся ягонымі ўражаннямі ад гэтай ягонай акцыі. Зміцер, літаральна колькі словаў, все ж такі ўражанні ад таго, як людзі ўспрымалі раздачу вот гэтых чырвона. Вельмі натхняльна, я гляджу ввогуле кожную нашу акцию все больше натхняльна, люди разбирают стужки. Вот просто, як той казав, і гарячі пирожки яны, люди натхняются, радуются. На кожній акції такої ми каля некількох сотень, на этой, здається, каля 300 сотень, на минулой 500 їх було роздадено. Я думаю, це натхняльна. Як вам падаецца, чаму? Это сапраўды, адзін малады чалавек мне адказаў, я перапытала, чаму ён узяў, ён кажа, хочацца перамену. То бок, як вам падаецца, што за гэтым стаіць? Людзі сапраўды чакаюць нейкіх зменаў, і для іх гэта сімвал? Людзі вельмі даўно чакаюць зменаў, і натуральна гэта сімвал пераменаў, гэта сімвал адраджэння, гэта сімвал праўды, врэшце рэшт, всяго новага, што прыйдзе. Таму што пад чырвона-зялёным сцягам всю нашу гісторыю тварылася толькі хлусня. І 22 гады фактично Лукашенко знішчаў патрыятызм, нацыянальную свядомасць. Той час, калі патрыётаў сажалі ў турмы, рускаму свету давалі зеленую дарогу. Натуральна, для кожнага патрыёта белы чорна-белы сцяг – это сімвал перамены і адраджэння. У памяці застаўся, як вам падаецца? Натуральна. Людзі памятаюць гэты сцяг, все ж таки 4 гады ён быў дзяржаўным. І я ўражаны вельмі, што нават моладзь, маладыя людзі, народжаныя пасля 90-х, яны ведаюць гэты сцяг. Дзякуй, вялікі Зміцер, дзякуй. Рушым да калоны. Сябры, з Днём Незалежнасці віншуем. 25 год таму была забаронена кампактная плошча Незалежнасці. Сябры, віншуем з Днём Незалежнасці, берите стужку. Сябры, з Днём Незалежнасці. Так здарылася так, што сапраўды шэсце рушыла далёка наперад, але... Незалежнасці 25 год таму была абвешчана незалежнасць, забаронена кампартія. Сябры, віншуем з Днём Незалежнасці. Это наш центр федерации. С Россией. Я даже не знаю, о чем речь.
Гэта бело-червоно-белый стяг, який Лукашенко в 95-м году заменил на эту советскую ночь червоно-зеленую. Мы это не признаем, ими. Рушым услед за Змітром Дашкевічем. Бачым, што калона сышла наперад даволі істотна. Ну, але гэта будзе шанец людзям таксама на плошчы Незалежнасці пабыць, каб іх пабачыла найбольшая колькасць людзей, каб яшчэ раз нагадаць пра сённяшняе свята. Бачым маладую дзяўчыну з бело-червоно-белой сушкой. Добрый день. Я прошу прабачэння. Только что вы взяли бело-червоно-белую сушку. Я так разумею, что вы в этом шествии не удельничаете. Нет, я случайно здесь, абсолютно. Ну, але ведаете, что это отбывается? Ну да, вот сейчас узнала. Мне приятно, что такое вообще происходит. И приятно быть невольным участником, скажем так. Скажите, ласка, на державном узроўні гэта свято не святкуецца. Что вы про это думаете? Грустно, что так. Грустно, что молодежь не знает об этом. Что все очень пассивные. Хотелось бы, чтобы это немного больше в массы выносилось. От чего это залежит? Каб больше активные были, каб люди больше ведали про это? От чего зависит? Ну, сложно сказать. Ну, возможно, на каком-то образовательном уровне это должно меняться. Ну, в целом, наша система, она не располагает к тому, чтобы такие вещи знали. Или широко ведомые, да. Да. Но тем не меньше, вы бело-червоно-белую сушку взяли и понаведаете, что это такое, так? Ну, конечно, да, я в курсе. Вот. Ну, я сама не очень осведомлена о очень многих вещах, и хотелось бы даже, вот, чтобы я более... Чтобы лучше я владела родной мовой. Вот, я не владею ей в данном, скажем так, моменте. Вот, хотелось бы немного больше, чтобы это было распространено. Ну, хіба апошнє питання. Вот то, що ви кажете, для ваших знайомих, для ваших сябров, ці можете за їх сказати, ці не можете за їх сказати про подобні настрої? Ці є такі настрої в громадстві Оголі, вокруг вас, там, де ви живете? Очень мало такого настроя, все очень тихо, все спокойно, все боятся за свою шкуру, все в очень напряженном таком состоянии. Я вижу, что люди шарахаются от этой ленточки, потому что видят, так сказать, стражей правопорядка, и все беспокоятся за свое будущее, скажем так. Это нормальная ситуация? Это ненормальная ситуация, очень хотелось бы это поменять, но, к сожалению, в данной ситуации я не вижу, что вообще могут быть какие-либо перемены в нашем обществе. Это очень грустно, но это факт. Переменов не чекаете никак? Они возможны, но мне кажется, надо, чтобы еще у нас усугубилась ситуация, чтобы что-то поменялось. Пока все очень так, все боятся, все очень тихо и спокойно, к сожалению. Дякую велике. Ну, тим не менше. Живе Білорусь? Живе Білорусь. Живе. Ну, от і з нами так само Змітер Дашкевич, який обвіщає сьогоднішнє свято вокличем «Живе Білорусь». Побач супрацовники міліції, правда, не чапають. Ну, але все, як говориться, на стражі. Бачым нават такое, што чырвоны ліхтар на светлафоры на пераходзе проста гарыць бясконца. Скончыўся тэрмін ягонага перапынку, но тым не менш вот прайсці не можам праз дарогу. Будзем чакаць неведама колькі. Яшчэ раз нагадаю, перш чым мы дагонім нашу калёну, яшчэ раз нагадаю пра тое, што ў эфіры Радыё Свабода і мы вядзем прамую трансляцыю са святкавання 25-х угодкаў дзяржаўнай незалежнасці Беларусі. 25 жніўня 1991 года Верховны Савет Беларусі на сваёй пазачарговай сесіі
надаў дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі статус канстытуцыйнай законнасці. Гэткім чынам за дзесяткі, нават сотні гадоў расійскага, а пасля савецкага панавання Беларусь набыла дзяржаўную незалежнасць. Менавіта ад гэтай даты ўжо пачалася юрыдычная дзяржаўная незалежнасць Беларусі, дзяржаўны суверэнітэт. Ну, як ведаем, літаральна, дарэчы, у той час на паседжанні таго Верховнага Савета была забаронена камуністычная партыя. Пазней былі прынятыя за дзяржаўныя сімвалы чырвона-белы сцяг і дзяржаўны герб пагоня, якія праз 4 гады былі скасаваныя на рэферэндуме і прызначаныя цяперашнія дзяржаўныя сімвалы чырвона-зялёны сцяг і амаль савецкі герб. Сёння грамадскія актывісты нагадваюць пра падзею 25-гадовай даўніны, нагадваюць пра нацыянальныя сімвалы, якія былі дзяржаўнымі, чырвона-белы сцяг, герб пагоня, і нагадваюць пра гэтую падзею, якая стала вельмі значнай для гісторыі Беларусі. А 18 гадзіне каля помніка Янку Купалу сабраліся актывісты Маладога фронту, проста небыякавыя людзі, паэты, якія чыталі вершы Янкі Купалы, а пасля рушылі шэсцем па праспекту Незалежнасці да плошчы Незалежнасці, каб пабыць на тым месцы, дзе 25 гадоў таму адбылася эта гістарычная падзея надання дзяржаўнай законнасці дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце. Аб тым, што Беларусь займела свой дзяржаўны суверэнітэт. Як ведаем, што ў той час, 25 год таму, вельмі многія краіны паслясавецкія рэспублікі абвесцілі свае дзяржаўныя суверэнітэты, тады так і называлі парад суверэнітэтаў. І зараз гэтыя краіны святкуюць дзень сваёй незалежнасці на дзяржаўным узроўні. Днямі так адбылося ва ўкраіне, калі прэзідэнт Украіны прымаў парад, вайсковы парад, адбыліся шэсці святкаванні. У Беларусі гэта робяць грамадскія актывісты. У розных канцах гораду сёння адбываюцца святочныя акцыі. Это ўсё робіцца сіламі грамадскасці. Дзяржава ніяк не ўдзельнічае ў святкаванні дзяржаўнай незалежнасці, як гэта не дзіўна гучыць. І больш за тое, сёння на многіх актывістаў спрабавалі скласці адміністрацыйныя пратаколы за тое, што яны чыталі вершы без дазволу дзяржаўных уладаў. То бок, для таго, каб прачытаць вершы, людзі мусяць прасіць дазволу ва ўлады. Прычым это было так даволі, як звычайна ў іхняй манеры, вельмі патрабавальна, вельмі напружана, і толькі проста актыўнасць людзей, небыякавасці не далі скласці на многіх актывістаў пратаколы. Ну, мы ўжо даходзім да канчатковай кропкі шэсця. Людзі падышлі да чырвонага касцёлу, дзе часто адбываюцца малебны каля скульптуры святого Архангела Михайла. І зараз шэсце ўжо завершылася, людзі сабраліся. Зараз мы падыдзем і паглядзім, што тут адбываецца. Ад чырвонага касцёла калёна рушыла далей да плошчы насупраць будынку парламенту, Верховнага Савету, дзе прымалася дэкларацыя, дзе прымаўся закон аб дзяржаўным суверэнітэце Рэспублікі Беларусь. Ну, вы ведаеце, да кого звярнуцца, калі справа будзе, так? Ведаю. Бачым тут Міколу Статкевіча. Шмат многіх іншых актывістаў грамадскіх, з якімі сёння мы размаўлялі, з якімі проста не паспелі паразмаўляць. Ну і, як бачым, ёсць людзі, якія хтосьці далучыўся выпадкова, хтосьці не далучыўся, але вельмі ўсцешаны тым відовішчам, якое бачыць.
Ну, а гэта, як бачым, селфі і фотаздымкі, фотасесія чырвона-белым сцягам. Калёна вырушила до площади перед будинком Дома Ураду и Верховного Совету. «25 год тому, калі дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце стала законам, тут на гэтай плошчы адбываліся святочны канцэрт. Тут на этой площади отбывался святочный концерт. Он отбывался литерально импровизованно и стихийно. Было вельмі шмат моладзі, які тут танчили под прожекторами, бо уже было темно на той час. И нават цяжка было уявіць, якая грандыёзная падзея адбывалася ў тую хвіліну. То есть нараджалася свая дэмакратычная незалежная рэспубліка. Шмат што змянілася з таго часу і не ў лепшы бок, але тым не менш Беларусь ёсць і незалежнай, і гэта вельмі важна. Паслухаем Дмітра Дашкевіча. Десяткі тысяч беларусаў дамагаліся незалежнасці, забароны ГКЧП і кампартыі. Каб не гэтыя самаахвярныя людзі, невядома, ці жылі б мы ў незалежнай краіне. Таму мы сёння прайшлі этим святочным шэсцем, каб адзначыць 25-е ўгодкі незалежнасці і ушанаваць гераічны вычын тых людзей, якія 25 год таму паўсталі супраць камуністычнай таталітарнай сістэмы, здабыўшай незалежнасць і свабоду. Жыве Беларусь! Жыве! На гэтым, я мяркую, мы сканчваем сённяшняе мерапрыемства. Кто жадает далее удельничать в наших акциях, всех можно взять с собой. Тронки сдаем тут по месту и идем святковать у кавярни, рестораны, разом с семьями и сябрами. И песню споем давайте. Живе Беларусь! Затягивай! Могутный Боже, владарцу светов бялізных, сонцаў и сердц малых над Беларусяй, тихой и ветлой росы променял свои хвалы. Дай спору працы будённой шерай на хлеб штодённый народный край, повагу, силу и величь веры у нашу правду упрышлась дай. Дай урадливость житнёвым нивам учинкам нашим спайшлив молод. Зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ. Зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш
народ! Со святом усіх! На завершение хотела бы литерально толькі слово Святара Миколы. Микола, як вам падаецца, тут будзе, дарэчы, такое выказванне, што не колькасць, а якасць? Так, абсолютно. Свято адбылося, мабуть, упершыню за 25 год, ну там крышку менш, улічыўшы той год. Нарэшце, скажем так, Беларусь звярнула ўвагу, хай самая актыўная частка Беларусі, але звярнула ўвагу на эту дату і пачало яе уважаць за Дзень незалежнасці. Я думаю, гэта традыцыя будзе працягнута. Як я ўжо казаў вам, і некалі яна будзе суправаджацца парадамі, салютамі і святкаваннямі. Са святам вас! Дякую вялікі, са святам. Ну вось такім спевам «Магутны Божа», малітоўным гімнам завяршаецца гэтая акцыя сённяшняя. Яна прайшла, ну, будзем спадзявацца, спакойна для удзельнікаў пры шматлікіх намаганнях скласці пратакол адміністрацыйныя. Ну, гэта не ўдалося. Як яна яшчэ завершыцца, невядома, но але будзем спадзявацца, што ўсё ж такі завершыцца без пакаранняў за святкавання Дня незалежнасці. Вот бачым, правакацыя адбылася толькі што. Невядомыя асобы, апранутыя у форму, закідалі яйкамі удзельнікаў акцыі. І тут же збеглі. Супрацоўнікі міліцыі не зрушаюцца з месца, не спрабуюць іх дагнаць, не спрабуюць. Падбеглі за спіны і закідалі яйкамі. Вот яны зараз уцякаюць. Моладзь пачала іх даганяць, а супрацоўнікі міліцыі кінуліся толькі ўслед. Толькі тады, калі пачалі даганяць, і селі ў машыны. Супрацоўнікі міліцыі селі ў машыны, каб дагнаць тых, хто пабег. Невядома для чаго, ці затрымаць тых, хто кідалі, ці дапамагчы ім. Як звычайна так здараецца, што правакацыю ўчыняюць памагатыя, не фашысты альбо памагатыя. Так бывае часта. Як на гэты раз, я думаю, што ніколі не будзе вядомы нікому. Тут безліч відэакамер супрацоўнікаў міліцыі, проста безліч. Яны фільмуюць літаральна ўсё, што тут адбываецца. І пра жаданне знайсці тых людзей, якія гэта ўчынілі, эту правакацыю, не складзе ніякіх цяжкасцяў. Будзем спадзявацца, што адкажуць на гэтае пытанне. Хто гэта ўчыніў і дзеля чаго гэта ўчыніў. Вось засталіся на асфальце толькі сляды гэтых разбітых яек. Ну, Ольга, калі можна, вот адна з удзельніцаў, Ольга Миколайчык, вы што прадумаеце пра гэтае здарэнне? А я бачу, што міліцыя амаль не заварушылася, яны амаль усе тут засталіся, а хуліганы, які другі раз зрабілі на нас напад яйкамі, дарэчы, калі патрапіць у галаву дзіцяці, тут дзеці былі, гэта балюча і небяспечна. І дзе гэтыя хуліганы сапраўдныя, і дзе гэтыя праваахоўнікі, якія жывуць за грошы беларускага народа і не даюць спакойна правесці свята незалежнасці беларусаў? Дзе парушальнікі? Ну, то бок, гэта ўсё сведчыць пра тое, што яны самі гэта арганізавалі хутчэй за ўсё. Таму што, калі бы гэта арганізаваў нехта, хто з нас там, кінуць на вот эту пачвару, да, на Леніна ў лоб яму, то мы б не дайшлі, я думаю, і да першага слупа на этой площі. А я думаю, яны самі это выдатна арганізавалі, таму што ўсё яны тут вот дазволілі это правесці, тым хуліганам прайсці з яйкамі. Тут же муха не пролетіць. Разумееце? Сёння мы шлі на кожнага у вышыванцы два з пагонамі. Так что все это гидко, абурально и ганьба вассалам Кремля, правоохранникам Беларуси, так званым оборонцам белорусского народа за гроши податкоплательщиков. Дякую вялікі. Ну, вот такое меркаванне выказала Ольга Миколайчык. Ну, я вот яшчэ хотела бы тут павярнуцца і паказаць, якая група супрацоўнікаў міліцыі тут стаіць на плошчы незалежнасці. Гэта толькі вышэйшыя міліцэйскія чыноўнікі. Супрацоўнікаў, пэўна, меншага ранга тут было невялікшая колькасць, яны цяпер застаюцца, яны цяпер усё фільмуюць. То бок, ну,
знайсці тых людзей, якія ўчынілі такую правакацыю, тут не складае пэўнай вялікай цяжкасці. Як будуць развівацца гэтыя падзеі? Ці будуць сапраўды знойдзены адказныя за гэтую правакацыю для таго, каб сапсаваць гэтае свята? Мы раскажам на радыё «Свабода». Глядзіце нашы эфіры, чытайце наш сайт. Я толькі нагадаю, што з вами была Галіна Бакунчык, і мы вялі прамую трансляцыю са святкавання 25-х угодкаў дзяржаўнай незалежнасці Беларусі. На гэту хвіліну мы развітваемся, акцыя заканчивается, и до новых встреч в эфире.